20 ліпеня 1994-го авальная зала Дома ўрады і ўрачыстая цырымонія першай у гісторыі краіны інаўгурацыі. Менавіта тут была пастаўлена кропка ў напружанай выбарчай кампаніі. Александр Лукашенко сапернічаў з 5 прэтэндэнтамі на пасаду кіраўніка дзяржавы і атрымаў пераканаўчую перамогу ў другім туры. Яго кандыдатуру падтрымалі звыш 80% грамадзян, якія прыйшлі на выбары. Я мушу служыць народу Рэспублікі Беларусь, выконваць Конституцию и законы Республики Беларусь, добросумленно выконваць ускладзеныя на мяне высокие обовязки. Выборы 94-го праходзілі на фоне каласальных чаканняў грамадства, якое стамілася ад галечы і разрухі. Краіна была на мяжы, гіперінфляцыя, пустыя паліцы магазінаў, разгул бандытызму і татальная карупцыя патрабавалі экстранных мер. Прэзідэнт адразу зразумеў, што вывесці Беларусь з такога становішча магчыма толькі праз поўную згуртаванасць і агульную працу ўсяго народа. На протяжении всего этого времени мы видим постоянный диалог и с народом, постоянный диалог с верховными представителями наших государственных органов. То есть человек управляет. Он не сам командует, он не сам определяет что-то, а даже вот любые курсы по развитию отношений с Российской Федерацией. Сейчас мы видим активную нашу дружбу с Китаем. Причем именно дружбу это признает не признаем не только мы, но и признает и китайская сторона. Это все, да, безусловно, талант человека, но он всегда опирается на мнение людей. Праз гады гэты народны давер стаў галоўным рухавіком развіцця суверэннай дзяржавы. На працягу дзесяцігоддзяў Беларусі, нягледзячы на беспрэцэдэнтны знешні ціск і маштабныя глобальныя выклікі, удаецца захоўваць мір, стабільнасць і незалежнасць. Палітычным крэда Александра Лукашэнкі па гэты дзень застаецца імкненне цалкам апраўдаць тыя чаканні, якія калісьці ўсклаў народ на свайго лідара. Спустя 32 года ясно и четко нам и понятно, что курс президента был правильным, потому что страна очень развитая, со своей экономической составляющей. Социальная сфера все больше и больше придается свершениям, потому что и рождаемость сейчас у нас больше, и продолжительность возраста граждан увеличен, качество жизни в правильном направлении. Президент двигался со своим народом, народ поверил, и сейчас на мировом пространстве мы понимаем, что это сильная личность, сильный президент. Каб убачыць рэальны вынік гэтага гістарычнага шляху, дастаткова проста пагутарыць з людзьмі. Мы прайшліся па вуліцах горада і паразмаўлялі з тымі, хто асабіста застаў суровыя 90-е і на свае вочы бачыў усё, што было пасля. Началось исправление, вот именно установление всех предприятий, потому что мы были безработные, работы не было, ничего. Жизнь была очень тяжело, очень. Я не хочу сказать. Не хватало ни в чем. Ни детей учить, ни одевать и не питать их. Потому что нет зарплаты, нет работы, нет зарплаты. Ну а потом постепенно заводы стали подниматься, и жизнь пошла налаживаться после 94-го года. Все стало отлично. Все, что я могу сказать, что было, мы очень довольны. Дай Бог, чтобы он еще держался. Сколько может, столько пока мы живы, нас. чтобы наш президент был. Мне вообще все нравится, все великолепно, все хорошо, процветай Беларусь. За гэтыя 32 гады Беларусь сапраўды стала квітнеючай дзяржавай. Сінявокая захавала прамысловыя гіганты, моцны аграрны сектар і сацыяльную падтрымку. Сёння перад рэспублікай стаяць новыя гарызонты. Галоўны прыярытэт – абараніць усё тое, што было створана працай мільёнаў і працягваць рух наперад. Тацяна Пімнёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».